Увойдемши у брами Його, ми сподякай, пред троном Його нема даймо хвалу. Увойдемши у брами Його, ми сподякай, радостно їм заспіваймо Йому. Узрадуйся їм, Господи і Пану, узрадуйся їм, у правди святлі, узрадуйся їм, Господи і Пану, узрадуйся їм, отдаємо честь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогие братья и сестры, собираемся у 18-ю звичайную неделю на самую великую молитву Костела, на святую Імшу. Сьогодні так само кожен, хто навідує святиню, може отримати повний відпуст, пробачення чистцових кар з нагоди Маті Божої Ангельської, яку сьогодні козьо означає, але неділя – це найважніше. Для цього кожен з нас може отримати шмат ласк від Бога за те, що удільничає на святої Імші, знаходиться у стані ласки і помолиться в інтенціях Святого Отця. Ахвяру святої Імші, у якої удільничаємо, складаю в інтенції щастя, здоров'я і Божого благословення для Віктора у день народження і сім'ї Пілецьких. А зараз просимо доброго Бога, ка посвятив воду, якою ми будемо окроплені на успомін нашого хресту, нехай Він допоможе нам заставатися вірними Духу Святому, якого ми прийняли у сакраменті хресту. Усімогутний вічний Боже, Ти пожадав, каб праз воду, яка з'являється криницей життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі і отримали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою ми хочемо бути умацовані у день Твой, Пане, обнови в нас животворчую криницу Твоей ласки и оборони нас от усялякого зла, якое погрожає душі і тілу, каб ми могли з чистим серцем наблизиться до Тебе і отримати Твое збавлення праз Христа, Пана нашего. Что обещал я у час хрещения, широ усо приймаю, годно сповнять Бога наставлень, вірності читаю. Нехай всемогутний Бог очистит нас от грехов и праз эту евхаристичную ахвяру учинит нас годными брать уделу небесной гостине Его володарства. Доброй воли, хвалим Тебя, благословляем Тебя, кланяемся
Отримливай, Пане, Твоих верных и одари вечной добронёю тых, кто признает Тебя Створителем и Паном. Однови даденное им життё и заховай одновленное. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Дух Найсвятейший так прагнув, каб до мяне ты пришел. Дух наймацнейший, мудрейший, радость, спокой для души. Мудростью будь своим детям, бачить слепым дай Твой свет. Не обиход час тревоги, все, что я маю, возьми. Ты, як крыница в пустыне, ласкаю для наших душ. Хай моц Твоего оцеления вылечит сердце мое. Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан Бог. Засмаглые, усе идите до водов, и вы, якие не маете сребра, идите, купляйте без сребра и без платы за вино и молоко. Наво, что вы одваживаете сребра за тое, что не есть хлебом, а працу свою за тое, чтоб нельга насытиться. Слухайте уважливо меня и споживайте добро, и нехай душа ваша натешится туком. Схилите в ухо свое и пройдите до меня. Послухайте, и жить будет душа ваша, и дам вам заповед вечный, неизменной ласки для Давида. Это Слово Божие. Насыщает нас удосталь, насыщает нас удосталь. Он милосердный и ласкавый, долго терпеливый и шмат милостивый, Пан добрый до усіх, и милосердность Его над усіми створениями ягонными. Пан насыщает нас удосталь. Очи усіх з надією глядять на Тебе, і Ти даєш їм їжу у свой час. Ты открываешь свою руку и вдосталь насыщаешь усё живое. Пан насыщает нас удосталь. Пан справедливый на всех своих шляхах и верный во всех своих справах. Близкий Пан у всех, кто Его клича, да
Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, кто отлучит нас от любови Христа? Несчастье ти пригнет, ти переслед, ти голод, ти галеча, ти небяспека, ти меч. Над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз таго, хто полюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не можа адлучыць нас ад любові Божае, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашым. Гэта Слова Божае. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У той час, калі Jesús пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чаўне у пустыннае месца, а натоўпы людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чоўна, Jesús убачыў вялікі натоўп людзей і злітаваўся над імі і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца гэтае і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Jesús сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». Ён сказаў: «Прынясіце мне іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў і 2 рыбы, паглядзеўшы на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу. І елі ўсе і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў. Тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Сядьте, калі ласка. Кожнага дня, кожнай нядзелі Касцёл Святы кіруе да нас Божае Слова дзеля таго, каб мы яго разважалі, дзеля таго, каб мы ім сілкаваліся, дзеля таго, каб яно, увайшоўшы ў нашае сэрца праз нашыя вушы, там прабывала і дапамагала нам у жыцці. Сёння мы у першым чытанні прарока Ісая чуем такі парадаксальны заклік Бога: «Купляйце без грошай і без выдаткаў». Это немагчыма, правда, купіць без грошай. Варта спыніцца на гэтым слове «купіць». Бог не гаворыць нам пра пазыку ці нейкую спадчыну пасіўную, што мы атрымліваем. Купля азначае свядомы выбар і усведамленне ўласнасці на нешта.
Тое, што мы атрымліваем ад Творцы, сапраўды становіцца нашым, не пазычаным, але назаўсёды нашым. І калі мы валодаем чымсьці, мы атрымліваем свабоду. Мы можам захаваць гэтую каштоўнасць для сябе або аддаць яе іншым. Божая ласка, спакой у сэрцы і прабачэння даюць нам не толькі імгненне. Пан дае іх у нашыя рукі як трывалы дар, якім мы можам падзяліцца з блізкімі. Мы не проста тыя, хто просіць, але адораныя дзеці, якія вучацца на бескарыслівай шчодрасці Айца. Давайте сёння станем перад Богам, гатовыя прыняць Яго дары. І давайте прынясём іх у нашыя сем'і, на нашыя працоўныя месцы і ўсім, каго мы сустракаем на сваім шляху. Працяг гэтай навукі апіраецца на любові Бога. І ў другім чытанні святы Павел нагадвае нам пра сілу Христовай любові, як моцна Бог любіць, ад любові, якой нішто не можа нас адлучыць. Падмуркам гэтай упэўненасці з'яўляецца ласка Хрысту, які мы ўсе атрымалі. Праз ласку Хрысту мы атрымліваем моц смерці і ўваскрасення Езуса, якая была нам дадзена раз і назаўжды, даючы нам незглажальны след у тым, што мы з'яўляемся самымі любімымі дзецьмі Божымі. Аднак чалавечая прырода застаецца далікатнай і зменлівай. Бываюць моманты, калі мы самі губляем веру, а надзея і любоў знікаюць у нас. Аднак Божая пячатка на нашых сэрцах застаецца непашкоджанай. Бог не адмаўляецца ад сваіх абяцанняў і не перастае любіць, нават калі мы адварочваемся ад Яго. Наша асоба ў бяспецы ў Яго руках. Калі мы пакорліва прызнаем сваю ўласную слабасць, мы зноў адкрываем для сябе любоў, якая ніколі не падвядзе і ніколі не заканчваецца. Пра гэта сведчыць сённяшняе Евангелле праз памнажэнне хлябоў, якая пралівае вобраз адносін Езуса да ўсяго чалавецтва. Людзі прыйшлі, каб паслухаць тую мудрую навуку і застацца з ім проста таму, што проста хацелі быць з ім. Часам да нас заходзяць госці на гарбату, а застаюцца на доўгі час, аж да вячэры. І гэта нас радуе, правда? Мы накрываем стол і жадаем, каб гэтыя госці як найдаўжэй пабылі разам, каб паразмаўляць, каб проста быць разам, слухаць. Таксама і Езус мог бы сказаць: ідзіце, тут вёскі ёсць, можаце купіць хлеба, пераначуеце, потым прыходзьце яшчэ. Не, ён такога не сказаў. Ён хацеў, каб людзі, якія яго шукалі, знайшлі, каб яны былі побач з ім даўжэйшы час, каб ён мог з імі прабываць і дзяліцца з імі сабой. Той цуд размнажэння хлеба — гэта, па-першае, самае простое — гэта аказанне той любові для чалавека. А па-другое, гэта прадказанне таго, што не адным хлебам жыве чалавек, прадказанне Эўхарыстыі, таго вялікага дара, які Бог Езус заставіў пасля сябе у табернакулюм кожнага касцёла, яго нараджэння на алтары. Звычайны белы хлеб становіцца на словы святара, якія паўтарае за Езусам сапраўдным целам Хрыста. Дарагія браты і сёстры, менавіта кожны з нас павінен усвядоміць тую вялікую любоў і спытацца сябе, ці я жадаю пребываць блізка Езуса. Як часта бывае, нас нудзіць доўгая малітва, як часта бывае, нудзіць доўгая імша,
доўгія казанні. У нейкім сэнсе, як казаў, чалавек слабы і розны бывае, але гэта прабыванне з Езусам. Нас не нудзіць што? Нас не нудзіць адпачынак. Можам адпачываць доўга. Нас не нудзіць сёння тыя гаджеты, у іх сядзець. Не нудзіць. Мы на гэта знаходзім час. А вельмі часта нас нудзіць тое, што мы блізка Езуса. І гэта вельмі дрэнна. Трэба шукаць, бо час, праведзены на малітве блізка Езуса, ён падвойваецца. Гэты час памнажаецца і прыносіць чалавеку вельмі шмат карысці. Можа, Езус больш жадае быць з намі, чым мы з ім. І сёння мы, разважаючы гэтыя знакі любові Бога да чалавека, у першым чытанні, у другім чытанні, у Евангелі, павінны усвядоміць, што Бог жадае прабываць у кожным сэрцы. Не хвіліннае прабыванне ў касцёле, але прабываць усё наша жыццё. Жадае нам благаслаўляць, жадае нас весці тымі добрымі шляхамі. І дзякуем Богу за гэту вялікую любоў, якую Ён аказвае нам. Пане Езу, хлеб жыцця, зрабі маё сэрца добрым і шчодрым. Навучы мяне дзяліцца тым, што я атрымаў ад Цябе, і распазнаваць патрэбу людзей, якіх Ты ставіш на маім шляху. Зрабі маё жыццё напамінам пра Цябе, каб я быў добры, як хлеб. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і даст не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пахваленне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Бог чакае нашых шчырых малітваў, таму праз посредничество Иисуса Христа узнесем до нашего Небесного Айца супольные просьбы. Молимся за святы касцёл, каб ён верно абвяшчаў людям Евангелие и закликал их до навертания. Тебе просим. Молимся за нашу архиедезию,
каб захоўваючы єднасць са сваім пастырам, яна была верная Пану Богу. Цябе просім. Молімся за тых, хто церпіць з-за недахопу любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці бязмежную любоў Бога Айца. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія прыступілі ў гэтым годзе да першай святой камуніі, каб яны пастаянна паглыблялі сваю еднасць з Езусам Христом. Цябе просім. Молімся за земляробаў нашай айчыны, каб, карыстаючыся плёнам іх працы, народ аказваў ім сваю павагу і ўдзячнасць. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы ўмелі святкаваць нядзелю Пана, прысвячаючы час Богу і блішнім. Цябе просім. Молимся в интенции этой святой мши, про здоровье, Божие благословение, опеку Мати Божией для Виктора в день народжения и семьи Телецких. Тебе просим. Молимся за наших добродеев, ахвярадаўцаў, дзякуючы які кому адбываюцца ремонты, працы при касцёле. Молимся за тых, хто працуе, хто дежуруе ў касцёле. Хай добрый Бог вам адудзячыць і благословляе на кожны дзень. Тебе просим. Молимся, просячы добрага Бога аб супакоі ў свеце, аб заканчэнні вайны. Тебе просим. Усемогутный Боже, от Тебе походит усялякое добро. Умацуй нашу веру, каб мы были мужными вызнаўцамі Твайго імя. Праз Христа, Пана нашага. Хай стережи мяне Твоя святая кров, хай бережи мяне Твое святое тело. Езу Христе, будь со мной. Езу Христе, вяди мяне. Хай стережи мяне Твоя святая кров, хай бережи мяне Твое святое Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Милосердный Боже, с ласки Твоей святи гэтые дары, якія мы приносим Тебе, як духовную ахвяру, и учини, каб мы стами стали для Тебе вечным даром. Праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Гору серці. Подякуєм Пану Богу нашому.
Сапраўды годна это и справядліва, слушна и збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы і Ойча, усемагутны вечны Божа, ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе у Тваіх справах, праз Христа Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Господа научи Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсяракай святасці. Таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых,
якія паснулі ў надзею на ўваскрашэнне пра ўсіх, хто ў Тваю ласка дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у еднасці Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молимся да Айца Небеснага, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди власть Твоя, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в скорбь, избавь нас от зла. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокою всім нам, Боже, спокою всім нам, доброзичливо руки протягнем соседям, силу стремимся, будем навек сохранны. Бог помеж нами, Бог между всеми нами. Баранку Божий, який даєш на себе грехи і силу, змилуйся над нами. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную.
не палає гнівом і на ласку щодрий. Милосердний наш Пане добрий, не палає гнівом і на ласку щодрий. Благослови душа моя Пана, і все нутро моє Його ім'я святое. Благослови душа моя Пана, і не забывай про Його доброчинность. Милосердний наш Пане добрий, не палає гнівом і на ласку щодрий. Милосердний наш Пане добрий, не палає гнівом і на ласку щодрий. Пану все твои грехи отпускає, і вилічує от усілякої хвороби, і он радує життю твоє от загуби. Одорвали тебе милосердностью и лаской. Милосердний наш Пане добрий, не палає гнівом і на ласку щодрий. Милосердний наш Пане добрий, не палає гнівом і на ласку щодрий. Панчицю твою добром наповняє, і серце твоє любить злосним. Справедливий усічений Пана, усіх пригнічених держи под свою опеку. Милосердний наш Пане добрий, не палає гнівом і на ласку щодрий. Милосердний наш Пане добрий, не палає гнівом і на ласку щодрий. Милосердний Пане добрий, там нему не скорий і вельми терпливий, не палає навеки гневом і не пам'ятає нам лихого нас завсёды. Милосердний наш Пане добрий, не палає гнівом і на ласку щодрий. Милосердний наш Пане добрий, не палає гнівом і на ласку щодрий. Молимся. Боже,
Боже нашою, чатуляй неспинную опекою усіх, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отмовляй ему своей допомозе и учини годными вечного избавления праз Христа Пана нашего. Паслухайте об'яви. Сёння ўжо 2 жніўня, 18-я звычайная нядзеля. На гэтым тыдні нас чакаюць наступныя ўспаміны і святы. У аўторак, 4 жніўня, ўспамін святога Яна Марыі В'янея, прэзбітара, апекуна пробашчаў. 6 жніўня, у чацвер, свята перамянення Пана. Святыя імшы будуць о 12 гадзіне і ў 18:30 вечарам. 7 жніўня ўспамін святых Сікста II папы і паплечнікаў мучанікаў. 8 жніўня ўспамін святога Дамініка прэзбітара. Праз 2 тыдні нас чакаюць у суботу, 15 жніўня, урачыстасць небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта урачыстасць абавязковая. Вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы, таксама устрымацца ад неабавязковай працы. Святая імша ў суботу будзе у нас о 12 гадзіне. Таксама запрашаю прыняць удзел у кірмашы, які, дзякуючы вам, арганізоўваем. Запрашаю прыняць удзел усіх, хто жадае. Гэта будзе на тэрыторыі касцёла, дзе можна будзе рэалізаваць тыя плады, дары зямлі, мёд. І, напэўна, ведаеце, хто збірае лекавыя травы, хто робіць гарбаты, хто трымае пчол. Запрашаю усіх. Тут пад навесамі можна будзе зрабіць такі кірмаш невялікі ад 10 гадзіны. І каб гэта было ўрачыста, таксама будзе спечаны вялікі каравай хлеба, каля 20 кілаграм. Вялікі, вельмі вялікі. І таксама будзем частавацца ўсе гэтым хлебам з гэтага году, з гэтага уражаю, дзякуючы Богу за плады зямлі, за ўсё тое, што Бог у сваёй любові нам аказвае. Перакажыце тым, хто можа удзельнічаць у гэтым кірмашы. Напэўна, ведаеце, запрасіце ад майго імя, і каб нас было больш. Прыбіранне касцёла, група нумар 5. Дзякую ўсім тым, хто дзяжурыць у касцёле ў пятніцу, суботу і нядзелю. Хаця дзяжурных вельмі мала. Кожны дзень дзяжурыць тыя самыя 2, альбо 3, альбо 1 чалавек. Тыя самыя. Вельмі удзячны вам. Знайдзіце час, запішыцеся там. Пабыць тут, блізка Пана, бо Пан нас чакае. Чакае, каб мы былі бліжэй яго як даўжэйшы час. Знайдзіце час. Бо у нас, кажу, на ўсё часу хапае, а на такое часам не хапае. Таксама хочу падзякаваць для ўсіх, хто учора капаў ямы, бо распачалі устанаўліваць стацыі. У эту суботу будзем бетаніраваць. Таксама прашу мужчын ад 10 гадзіны, каб хто можа прыйсці сюды, каб усталяваць ужо, забетаніраваць тыя пастаўкі, на якіх будуць змешчаны стацыі, якія будуць асвечаныя на нашу урачыстасць 6 верасня. Вось такія справы. Яшчэ дзякую усім, хто ахвяруе на сігналізацыю. Ёсць троху тых людзей, якія ахвяруюць больш на наш счёт. Молімся за іх, каб Бог ім адудзячыць. Таксама дзякую усім вам за вашы ахвяраванні. Яшчэ інтэнцыя святога Айца на жнівень 26 года. Молімся, каб у вялікіх гарадах, дзе жыццё часта азначаецца ананімнасцю і адзінотай, мы знайшлі новыя спосабы абвяшчэння Евангелля, адкрываючы творчыя шляхі для стварэння супольнасці. І таксама у нашым адным ружанцовым коле не хапае аднаго чалавека. Хто хоча ўпісацца ў ружанцовае кола, маліцца ружанец, адну таямніцу кожнага дня, калі сказаеце ў закрыстую,
Я запишу і потім перекажу ваше прозвище. Хто жадає? І ще хто займається на комп'ютері версткою? Може зробити програму для макет для печаті у типографії. Ласка, підійдіть у захристу, бо мені вірні потрібно зробити таких кілька макетів, щоб потім напечатувати тексти на металі, на железі. Я ще раз усім вам дякую. Хай добрий Бог вам благословляє. Хто відпочиває ще доброго відпочинку, хто працює приємної праці. Відаєте, коли чоловік щасливий буває? Коли з радістю йде на працю, і коли з радістю йде домой, до хати. Ні? Нема таких? Зараз виставлення, літання до Матері Божої і благословення Святейшим Сакраментом. Святая Тройця, годины Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, молись за нас. Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над панами, молись за нас. Мати Христова, молись за нас. Мати Костёла, молись за нас. Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, молись за нас. Мати надежды, молись за нас. Мати пречистая, молись за нас. Мати беззаганная, молись за нас. Непорушная, молись за нас. Мати невинная, молись
Рама небесная, зорка ранешняя, молись за нас. Оздоровление хворых, молись за нас. Притулок грешных, молись за нас. Полёка мигрантов, молись за нас. Утешенница заскученных, молись за нас. Успомога христианам, молись за нас. Королева моя, молись за нас. Королева пророков, молись за нас. Молись за нас. Королева апостолов, молись за нас. Королева мучеников, молись за нас. Королева веровызнавцев, молись за нас. Королева Анна, молись за нас. Королева всех святых, молись за нас. Королева без греху першеродного зачатая, молись за нас. Королева неба всякая, молись за нас. Королева роженца святого, молись за нас. Королева северная, молись за нас. Королева свободная, молись за нас. Королева Беларуси, молись за нас. Королева всего света, молись за нас. Баранку Божий, я тебя режь на себе грехи и света. Даруй нам поле, даруй нам поле. Баранку Божий, я тебя режь на себе грехи и света. Выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, я тебя режь на себе грехи и света. Смилуйся над нами, смилуйся над нами. Молись за нас, Святая Богородица. Как стали серводными обетцами Христовы. Молимся.
Просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся. Перед величным сакраментом поклонимся щиро все, тратить смут старое право, Божий новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святла веры причастие, Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, да Отцу вечного Молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы заўсёды адчували у себе плен Твоего откупления, які живешь и владаришь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
умацуй нашу веру в Тебе. Хай же мужними будем, хай же будем святыми, хай спокой поміж нами живе. Молися за нас, барані і ратуй, матуля найлепшая, ти між матуль. Молися за нас, барані і ратуй, матуля найлепшая, ти між матуль. Ти вядеш нас до сина на крижі і в стоянці, каб сусвета гарнула любов. Ти Христа попроси, каб пробачив провини, каб ми з ним поєдналися знов. Молися за нас, барані і ратуй, матуля найлепшая, ти між матуль. Молися за нас, барані і ратуй, матуля найлепшая, ти між матуль. Старожитные словы, молитвы святые, у небеса в вышине вздымай. Отдаемся, ой, отдаемся, Мария, ты до сердца всех нас притуляй. Молися за нас, барані і ратуй, матуля найлепшая, ти між матуль. Молися за нас, барані і ратуй, матуля найлепшая, ти між матуль.
Пан с вами. И вас благословит Бог Всемогутный, Отец, Сын, Дух Святый. Аминь. Продукты жму.
Увойдем же в брамы Его мы спадя, пред троном Его отдаймо хвалу. Увойдем же в брамы Его мы спадя, радостно и заспеваймо Ему. С радостью и с полцей Пану, с радостью у правды святле, с радостью у спаси Пану, с радостью отдаємо честь. Увойдем же в брамы Его мы спадя, пред троном Его отдаймо хвалу. Увойдем же в брамы Его мы спадя, радостно им заспеваймо Ему. С радостью им, с полцей Пану, с радостью им, у правды святле, с радостью им, с полцей Пану, с радостью им, отдаємо честь. Увойдем же в брамы Его мы спадя, пред троном Его отдаймо хвалу. Увойдем же в брамы Его мы спадя, радостно им заспеваймо Ему. С радостью им, с полцей Пану, с радостью им, у правды святле, с радостью им, с полцей Пану, с радостью им, отдаємо честь. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, вітаю вас у 18-ту неділю звичайної у костьолі на супольній мші, самой великой молитві костьола. Сьогодні кожен з нас, будучи у стані ласки, може отримати повний відпуст, пробачення часових кар, навідуючи парафіальний костьол з нагоди Маті Божої Ангельської. І хто у стані ласки навідає костьол і помолиться у інтенціях Святого Отця, отримає відпуст. Ахвяру Святої Мші, у якої удільничаємо, складаю у інтенції про що здоров'я і Боже благословення для Єлени, Владимира, Андрея, Валентины и Татьяны. Как мы годно могли скласть эту на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да
нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, делаем хвалы Твою. Пане Боже, благодарный небесный, пожалуйся любовный, Пане Сыне одинокий, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи весь світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи весь світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Бог, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Подтримливай, Пане, Твоих верных и одари вечной добрынёю тых, кто признает Тебя Створителем и Паном, обнови даденное им життё и заховай обновленное. Раз Пана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Амен. Дух Найсвятейший, так прагну, когда мяне Ты пришел. Дух Наймацнейший, мудрейший, радость, спокой для души. Мудростью будь своим детям, бачить слепым дай Твой свет. Не одыхать час тревоги, все, что я мою, возьми. Ты, як криниця в пустыне, ласкаю для наших душ. Хай моць Твоего откровения вылечит сердце мое. Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан Бог. Сосмаглые, усе ідіте до водов, і ви, які не маєте сребра, ідіть.
Идите, купляйте без сребра и без платы за вино и молоко. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлеба, а працу сваю за тое, што нельга насыціцца. Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа ваша нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне, паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Гэта слова. Дякуємо пану Богу. Пан насичає нас удосталь, Пан насичає нас удосталь, Пан милосердний і ласкавий, довготерпливий, шмат милостивий, Пан добрий до всіх, і милосердність Його над усіми створеннями Його нині. Пан насичає нас удосталь. В очі всіх з надією глядять на Тебе, и Ты даешь им ежу свой час, Ты открываешь свою руку и вдосталь насыщаешь все живое. Пан насыщает нас удосталь. Он справедливый на всіх своїх шляхах і вірний во всіх своїх справах. Близький Пан до всіх, хто Його кличе, до всіх, хто кличе Його у правді. Пан насичає нас удосталь. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, кто отлучит нас от любови Христа? Несчастье ти пригнет, ти переслед, ти голод, ти галеча, ти небяспека, ти меч. Над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз таго, хто полюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашому. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Не хлебом одиным будет жить человек, але кожным словом, что выходит в уста Божьих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами.
Вами. и с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чаўне ў пустыннае месца, а натоўпу людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чаўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей, злітаваўся над імі і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца гэтае і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў і 2 рыбы, паглядзеў на неба, благословіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу. І елі ўсе і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў. А тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядайце, калі ласка. Собираемся на супольную молитву. Кожнага дня Касцёл дае нам да разважання розныя тэксты Святого Пісання, дзеля таго, каб мы сілкаваліся духоўна, дзеля таго, каб мы пазнавалі свайго Творцу, дзеля таго, каб мы пазнавалі Яго любоў. І сёння мы у першым чытанні чуем вельмі цікавыя словы, якія не згаджаюцца з нашай рэальнасцю. Заклік Бога: купляйце без грошай і без выдаткаў. Варта спыніцца на слове «купляйце». Бог не гаворыць пра пазыку ці пра нейкую пасіўную спадчыну, але купля адзначае свядомы выбар і ўсведамленне уласнасці на нешта. Тое, што мы атрымліваем ад Творцы, сапраўды становіцца нашым, і калі мы валодаем чымсьці, мы атрымліваем свабоду карыстання. Мы можам захаваць гэту каштоўнасць для сябе або аддаць яе іншым. Божая ласка, праз аб чым сёння кажуць прарок Ісая, гэта спакой у сэрцы і прабачэнне даецца нам не на імгненне, а на ўвесь час. Крыніца Божага прабачэння, яна вельмі вялікая, яна бескрайняя, яна змывае ўсё. Толькі ёсць адна праблема ў тым, што чалавек не заўсёды прыходзіць да Бога і жадае, каб Бог змыў яго правіны, каб Бог прабачыў. Мы чуем праз Божую любоў. Бог бескарысна дае нам сваю ласку. А мы часта-такі адварочваемся. А Бог вельмі моцна нас кахае, вельмі моцна, і аб гэтым мы чуем у другім чытанні, калі Павел нам нагадывае пра сілу кахання Хрыста, ад якога нішто не можа нас адлучыць. Падмуркам гэтай упэўненасці з'яўляецца наша ласка хросту, бо праз хрост Бог нас умілаваў і учыніў нас сваімі дзецьмі. Праз хрост Бог нас умацаваў у смерці і ў васкрасенні Хрыста раз і назаўсёды, даючы нам незглажальны след, што мы любімыя Божыя дзеці.
Бываюць хвіліны, калі мы самі губляем веру, а надзея і любоў знікаюць у нас. Аднак Божая пячатка в наших сэрцах застаецца непашкоджанай, і чалавек у любую хвіліну можа вярнуцца да любячага айца. Толькі, ведаеце, мы часта карыстаемся з таго, што награшым і ідём да споведзі, вяртаемся, як тыя блудныя сыны. Ведаеце, цудоўна, калі мы ідём да споведзі, толькі каб гэта не было заканамернасцю ў нас. Бог нам усё прабачыць, так, Бог усё прабачыць. Ён міласэрны і справядлівы, але мы ж маем сумленне. Сумленне, якое нам падказвае, што можна стрымацца, можна не грашыць, можна быць моцным, можна шанаваць Божую любоў, можна узрастаць у Божай любові і накапліваць тыя Божыя ласкі ў сабе. І гэта не цяжка. Любоў Бога да чалавека таксама проявляется, и сегодня мы читаем у Евангелии, где Иисус кормит 5000 мужчин, не лічачы жанчын і дзяцей, такой малой колькостью хлеба. Быть добрым, як хлеб, значит, дозволить Богу разважать наши эгоистичные привязанности. Узяўшы 5 хлябоў і 2 рыбы, ён узняў вочы на неба, благословіў, паламаў хлябы і даваў іх вучням, а вучні давалі іх натоўпу, кажуць евангеліста Мацвей. Стагоддзямі хлеб быў сімвалам жыцця, паўсядзённага жыцця і клопату пра іншых. У сённяшнім Евангеліі Езус не толькі памнажае хлябы, але перш за ўсё паказвае, якім з'яўляецца Бог. Ён бачыць чалавечы голад і не застаецца абыякавым. Ён бярэ тое, што здаецца недастатковым, 5 хлябоў і 2 рыбы, благаславляе, разламлівае і раздае. У яго руках нават самы маленькі становіцца багатым дарам. Гэты жэст прадказвае Еўхарыстыю. Сам жа Езус стане хлебам жыцця, разламаным дзеля выратавання свету. Той, хто сілкуецца ім, вучыцца жыць не толькі для сябе, але і для іншых. Хрысціянін не можа трымаць добрыя рэчы пры сабе, бо дары, якія мы атрымліваем, час, таленты, дабрыня, прабачэнне ці нейкія матэрыяльныя рэсурсы прызначаны для таго, каб стаць ежай для іншых. Прыказка «добры як хлеб» азначае чалавека добрага, адкрытага і гатовага дапамагчы. Быць добрым як хлеб азначае дазволіць Богу разбурыць нашыя эгоістычныя прывязанасці і навучыць нас дзяліцца сабой. Часам дастаткова добрага слова, цярплівага слухання, працягнутай рукі ці невялікага жэсту дабрыні. Менавіта з такіх простых учынкаў Бог можа тварыць цуды. Дзе б чалавек не дзяліўся тым, што мае, там шмат надзеі. Дзе ёсць любоў, там заўсёды будзе дастаткова хлеба для ўсіх. Пане Езу, хлеб жыцця, зрабі маё сэрца добрым і шчодрым. Навучы мяне дзяліцца тым, што я атрымаў ад Цябе, і распазнаваць патрэбы людзей, якіх Ты ставіш на маім шляху. Зрабі маё жыццё напамінам пра Цябе, добрым, як хлеб. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. І ў адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінаступнага Айцу, праз якога ўсё сталася.
Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии и ставший человеком, укрыжованным от сама за нас, при Понским Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, всякий пророчествуется, и снова придет в воду, судить живых и померных, и Его благодатству не будет конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, яки за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял пророка. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один кровь для отпущения грехов и читаю воскрешение помилуем и життя вечного в будущем свете. Бог чакае наших шчырых малітваў, таму праз пасрэдніцтва Езуса Христа ўзнясём да нашага нябеснага Айца супольныя малітвы. Молимся за святый костел, каб ён верно обвящал людям Евангелие и закликал их до навертания. Тебе просим. Молимся за нашу архидиоцезию, каб захоўваючы еднасць со своим пастором, она была верная Пану Богу. Тебе просим. Молимся за тых, кто терпит за недохопу любови, каб яны спознали у своем житті безмежную любовь Бога Отца. Тебе просим. Молимся за детей, якія приступили ў гэтым годзе до першай святой коммунии, каб яны постоянно поглубляли свою едность с Иисусом Христом. Тебе просим. Молимся за земляробов нашей отчины, каб, користаючися плёном их працы, народ оказывал им свою повагу и удячность. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраных, каб мы умели святкаваць неделю Пана, День Пана, присвячаючи час Богу и ближним. Тебе просим. Молимся интенции этой святой мши, проще здоровья и Божьего благословения для Елены, Владимира, Андрея, Валентины и Татьяны. Тебе просим. Молимся за всех оферодавцев, добродеев, дякуючи кому ведутся працы у костеле, ремонты. Хай добрый Бог усім им одудячи. Тебе просим. Молимся за всіх, хто працує, дежурить у костеле у нашем. Хотелось бы за всіх молиться, але вы не все дежурите, слухайте. Дежурить не шмат. Запрашаю вас на дежурство, как так само и за вас молиться, але молимся за вас, как вы сгодились на дежурство и записались у картку, якая есть там при выходе, как быть ближе Иисуса. Бо Иисус вельми моцно жадає быть близко нас. Нават он не распустил, не сказал тем, кто были побач з ім і слухали його науку, ідіть і недзе там купіце себе яды. Не. Ён хотел, каб яны были побач. Ён учинил цуд размножения, накормил. Вот так мощно жадає быть при нас. Молимся, как мы так мощно жадали быть при им. Тебе просим. Выслухай нас, Молимся с упокою в свете закончания войны. Тебе просим. выслухай нас, Всемогутный Боже, от Тебе походит усялякое добро. Умацуй нашу веру, как мы были мужными вызнавцами Твоего имя, праз Христа Пана нашего. Аминь. Хай стережи мяне Твоя святая кров, хай бережи мяне Твое святое тело.
Помните, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Милосердный Боже, з ласки Твоей святи эти дары, якие приносим Тебе в духовную ахвяру, и учини, как мы сами стали для Тебя вечным даром, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с духом Твоим. Ugorul serțului, Подякуем Пану Богу нашему. Правды годна и справедлива, слушна и избавенна. Как мы завсёды и усюды Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. И Он своим народжением с Девы Марии одарил человечество новым житьем, своею мукою знищил наши грехи. Повстанием с мертвых дал нам уделу житий вечный, а узыходячи до Тебе, Ойче, отчинил нам брамы неба. Тому за анgelами и святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними вскрикаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вершине, благословенный Твой, кто приходит в имя Бога. Хосанна на вершине. Соправдуй, Боже, Ты святый, клянется усякой святости. Тому едности с усім костелом у перший день тыдня, когда Иисус Христос воскрес, и спасал на апостолов Духа Святого, праз Христа, просим Тебя, всемогутный Боже, освяти это дары росою Духа Твоего, как яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи ламал, и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чином по вечері взяв келіх, знов те подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус,
признаем Твое воскресение и чакаем Твоего присягания. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебя, веков усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его любови разом с Папом нашим Львом, Бискупом нашим Юзефом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з этого світу. Дозволь им убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу в житті вечному єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святими апостолами и всеми святыми, які сподвеку подобалися Тебе, ко всеми и мы, хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празу все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, светится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускали виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы, были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодатство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокою всім нам, Боже, спокою всім нам, доброзичливо руки потиснуть света, всім усміхнемся, будем навеки нами, Бог поміж нами, Бог між усіми.
ранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Яговину. Наш Пане добрый, не палай хлеба и нас пущенный. Милосердный наш Пане добрый, не палай хлеба и нас благослови душа моя Пана, и все утро мое Его имя святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про Его доброчинность. Милосердный наш Пане добрый, не палай хлеба и нас пущенный. Милосердный наш Пане добрый, не палай хлеба и нас пущенный. Пану все твои грехи отпускает и вылечивает от всякой хвороби. Днем рахует життя твое от загуби, подорвает тебе милосердностью и лаской. Милосердный наш Пане добрый, не палай хлеба и нас пущенный. Милосердный наш Пане добрый, не палай хлеба и нас пущенный. От життя твое добром наполняет, и сердце твое родит слезы. Справедливые все чины все пригнечены веры под свою опеку. Милосердный наш Пане добрый, не палай хлеба и нас пущенный. Милосердный наш Пане добрый,
Помолимся. Боже нашойче, отуляй спинную опекою усих, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отмовляй ему своей да помозе, и учини годными вечного избавления, раз Христа Пана нашего. Паступаць аб'явы. Сёння ўжо 2 жніўня, 18-я звычайная нядзеля. На гэтым тыдні нас чакаюць наступныя ўспаміны і святы. 4 жніўня ўспамін святого Яна Марыя В'янеі, прэзбітара. 6 жніўня свята перамянення Пана. Святыя імчы ў нашым касцёле о 12 гадзіне у чацвер і о 18 гадзіне. Свята перамянення Пана. 7 жніўня ўспамін святога Сікста II, папы і паплечнікаў-мучанікаў. 8 жніўня ў суботу ўспамін святога Дамініка, прэзбітера. 15 жніўня, гэта праз 2 тыдні, урачыстасць небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Урачыстасць абавязковая, вернікі павінны браць удзел у святой імшы абавязкова і ўстрымацца ад неабавязковай працы. Святая імша 15 жніўня о 12 гадзіне. Абаўляю троху раней, бо плануем правесці таксама кірмаш, на якім заахвочваю вас, вашых блізкіх, знаёмых, хто сабірае гарбаты з траў, хто проста лекавыя травы збірае, мёд. Можна будзе тут рэалізаваць каля касцёла на радасць тым, хто прыедзе на гэтае свята. І старайцеся быць актыўнымі, не пасыўнымі, не толькі слухаць, але таксама да гэтага што-небудзь рабіць. Ведаеце, хто збірае гарбату? Патэлефануйце, скажыце, каб прыязджалі, бо месца будзе для ўсіх. Таксама будзе вялікі каравай, заказаны некаля 20 кілаграм з хлеба ўжо гэтага года, і будзем дзяліцца гэтым хлебам. Таксама будзе благаслаўленне асвячэння саду Марыі, нашых навесаў, якія зробленыя. І заахвочваю вас быць актыўнымі ва ўсіх гэтых урачыстасцях, ва ўсіх гэтых акцыях, якія адбываюцца ў касцёле. Таксама прыбіранне касцёла група нумар 5. І дзякую тым, хто дзяжурыць у касцёле. Пры выхадзе на століку ёсць карткі, дзе можна запісаць сваё прозвішча, імя і тэлефон дзяжурства у пятніцу, суботу і нядзелю. Вельмі шмат прыходзіць людзей, каб наведаць наш касцёл. Дзякую тым, хто дзяжурыць, а тым, хто не дзяжурыць, заахвочваю, запрашаю, каб пабыць бліжэй Пана Езуса. Гэта час дзяжурства, гэта час малітвы тут, каля Пана Езуса, каля табернакулем. Пабыць у касцёле – гэта знайсці час, не страціць. Дзякую тым, яшчэ хто сёння запішыць, той, хто згадзіцца. Таксама собіраем ахіраванне на сігналізацыю, як ужо аб'яўляў. Мы праект зрабілі, аплацілі, зараз ужо ёсць грошы на пакупку сігналізацыі. Адазваўся адзін вельмі добры чалавек. Ён сказаў, што зафундуе нам ўсё абарудаванне, абсталяванне. Яшчэ сабіраем грошы на працу, якая будзе весціся па інсталяванню гэтай сігналізацыі. Дзякую ўсім за вашу ахвярнасць. Інтэнцыя ружанца на гэты месяц, інтэнцыя Святога Айца. Молімся, каб у вялікіх гарадах, дзе жыццё часта азначаецца ананімнасцю і адзінотай, мы знайшлі новыя спосабы абвяшчэння Евангелля, адкрываючы творчыя шляхі для стварэння супольнасці. Яшчэ раз дзякую вам за ўсе ахвяры працы і малітвы. Дзякую тым, хто працаваў учора, капалі ямы, рыхтавалі іх да устаноўкі крыжовага шляху. У суботу будзем бетанаваць. Хто можа прыйсці, каляска, прыходзьце, праца знойдзецца. Будзем устанаўліваць гэтыя падстаўкі пад стацыі. Стацыі будуць асвечаныя
6 верасня на святой імшы 12 гадзіне, якую узначалі ксёндз арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевич. Такие серьезные объявы, все так задумались и слухали. Дякую вам. Няхай гэты дзень будзе для вас шчаслівым. Тыя, хто працуюць на гэтым тыдні, працуйце, а хто адпачывае, добра адпачніце, і няхай Бог вам ва ўсім благаслаўляе. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану. Королева анёлов у Заславской святыни, умацуй нашу веру в Тебе. Хай же мужными будем, хай же будем святыми, хай спокой помеж нами живет. Молися за нас, барани, ратуй, матуля найлепшая, ты між матуль. Молися за нас, барани, ратуй, матуля найлепшая, ты між матуль. Ты вядзеш нас да сына на крыжы і ўстаенцы, каб сусвета гарнула любов. Ты Христа попросили, каб прабачыў правіны, каб мы з ім паядналіся зноў. Молися за нас, барани, ратуй, матуля найлепшая, ты між матуль. Молися за нас, барани, ратуй, матуля найлепшая, ты між матуль. Старожитные словы, молитвы святые, у небес, чи не вздымай.